бэйбус малянятам. Сёння мы збіраемся расфарбаваць наш новы набор размалёвак. Але што гэта за жывёлы? І як іх правільна размаляваць? Адказы на ўсе нашыя пытанні мы заўжды можам знайсці ў інтэрнэце, а дакладней на канале Бэйбус. У лесе жыве шмат звяроў. А ці ведаеце вы гэтую рудзенькую жывёлку з такім пухнатым хвастом? Так, гэта вавёрка. А каго яшчэ можна сустрэць у лесе? Ой, а хто так жвава скача? Які ў яго доўгія вушкі? Гэта заяц, напраўду. Ён шэрага колеру. А хто гэта тут тоіцца ў кустах? Якая прыгажуня з шыкоўным хвастом, а лапкі быццам у чорненькіх панчошках. Гэта ліса, сапраўды. А ці ведаеце вы гэтага шэрага звера? Як ён выдатна вые, драпежнік. А завецца ён воўк. Глядзіце, а гэты звер разрыў тут ўсю зямлю. І ён падобны на свінню, праўда? Толькі мае вострыя, тырчашчыя зубы іклы. Ведаеце, як называецца гэты звер? Дзік. Моцны. О, які вялікі звер! Якія ў яго вялікія рогі, доўгія ногі, капыты. А завецца гэты звер лось. Ого! А ці ведаеце вы гэтага магутнага звера? З такімі вялікімі лапамі, маленькім хвосцікам, а яшчэ ён вельмі любіць ягады. Так, гэта мядзведзь. Паглядзім, а ці ёсць мядзведзь у нашай размалёўцы? Знайшлі? Правільна. Размалюем яго. Ён цёмна-карычневы. А з кім яшчэ мы пазнаёміліся? Паглядзім? Звер з вялікімі рагамі. Лось. Пашукаем картку з ласём. Малайцы. Размалюем яго. Хто наступны? Памятаеце, хто гэта? Мае іклы і падобны на свінню. Дзік. Дзе ягоная картка? Выдатна. Размалюем дзіка. Яшчэ ў нас быў хто? Воўк. Знойдзем размалёўку ваўка. Цудоўна! Воўк у нас мае шэрую афарбоўку. З кім яшчэ мы пазнаёміліся? А як завецца гэтая прыгажуня? Ліса. Адшукаем картку з лісой. Правільна. Яе цела ярка-рудое, а вось кончык хваста і грудка белыя, а лапкі чорненькія. Засталіся ў нас толькі дзве карткі. Давайце размалюем зайца. Ці знойдзеце яго? Правільна, ён з доўгімі вушкамі, а размалюем мы яго шэранькім колерам. Апошняя картка. Які звер на ёй намаляваны? Вавёрка. А афарбавана вавёрка у руды колер, а жывоцік беленькі. А каб не забыцца, падпішам. Вавёрка. Заяц. Лиса. Волк. Дзік. Лось. Медведь.
Мы выдатна папрацавалі, проста малайцы. Размалявалі такі цудоўны набор. Дзікія звяры. Бейбус малянятам.